Шановні слухачі, у ефірі Радіотеатр Плюс. Пропоную вашій увазі радіоспектакль «Свой дом» паводле п'єси Генріха Далідовича. Ролі виконують ад аўтара заслужений артист Беларусі Ілля Курган, ад імя Мяснікова заслужений артист Беларусі Владимир Шелестов, ад імя беларускіх дзеячаў, членаў Урада Беларускай Народнай Рэспублікі, артисты Юрий Кухаронак, Александр Курлович, Александр Суцкавер. Анатолий Луцкевич, артист Александр Лабуш, Янка, артист Александр Уладамирский, Зося, артистка Наталья Яковлева, немецкий генерал, народный артист Беларуси Юрий Сидоров, немецкий капитан-артист Вячеслав Галуза, у остальных ролях артисты минских театров. Режиссер-постановщик Сергей Говенко, редактор Владимир Дюба, запись 1993 года. Адшумеў, перапоўнены палітычнымі страсцямі, узрушэннямі ды нечуванымі зменамі, цяжкі 1917 год. Да падзей Першай сусветнай вайны, якая ўжо зацягвалася на чацвёртую зіму, дадаліся дзве рэвалюцыі ў былой расійскай імперыі. Новы, 1918, таксама пачаўся бурна, з новымі падзеямі, што сыходзілі з тагачаснай сітуацыі і не маглі не ўплываць на становішча ў Еўропе. Мінск, чыгуначны вакзал, 20 лютага 1918 года. Вы повинны подпорядковываться нам. Мы белорусская комендатура. Что? Какая такая белорусская комендатура? Мы ад імя тых 105 асоб рады, якую абраў і зацвердзіў летась наш законны, але штыкамі разагнаны вамі усебеларускі з'езд. Теперь, калі вы, чырвоныя камісары, даеце адсюль лататы, мы выходим с подполья и берем под свою оборону наш край и наш люд. Так, и кто же такой проворный ваш комендант? Боевой офицер Езавитов. Езавитов, он же в тюрьме. Мы уже вызволили его и іншых с вашей неволи. Теперь господар Езавитов мацуе белорусскую комендатуру и войсковый гарнизон. И бере под наш контроль центральную телефонную станцию, телеграф, вокзалы и электростанции. Да, вас, националистов, надо было не сажать, а расстреливать. Не позволили Ленин и Свердлов, мол, нужна гибкость. Вот она, эта гибкость. Воспользовавшись моментом, вы захватываете власть? А ваша большевистская гибкость якая? Коли вы гвалтом разогнали наш летошний усебелорусский з'езд, коли недавно в Петрограде силой распустили установчий сход, задушивший демократию. Ці ваша гибкость у тым, что вы тайно шептались с немцами, а теперь открываете им шлях на Москву? Нехай российский люд поднимается не супроть вас, вероломнику, а супроть ворога. Теперь вы, певно, споживете идею обороны Айчины, каб узначалить патриотичный подъем и оседлать его для своих корыстливых интересов. Все, я не желаю с вами дискутировать. Нам нужен паровоз. Вам няма чаго адказаць. Мы вас бачым як аблуплены. Але мы не супраць, з'язджайце адгэтуль, толькі праявіце сумленне, вярніце нашему народу прыхопленыя 30 000 рублёў, не осуджайте его на голод. Паровоз! Немедленно! Немцы уже около Заславия, а часть Седовгор Мусницкого подходит к минским предместьям со стороны Осипович. Паровоз! Вось новые подлики! Вы мусите отдать не 30 000, а 500 000 наших рублёв. Мы не дадим вам ни копейки. Тягните заполненные вашими семьями и напакованные добром вагоны сами. Так. Вот. Ультиматум. Если вы, так называемые белорусские власти, не дадите нам паровоза, мы через полчаса откроем ураганный огонь из всех пушек и пулеметов по вашему Минску. Варвары! Мяснікоў Ландер Кнорин! Калманович и іншие! Нас за это будет судить история! Подождите, сначала мы будем судить вас. И уже строго, без пощады. Собирайтесь опрячь, как больше вас порчи не бачит.
Сябры! Падары Мечукі, увага! Цяпер, калі ад нас выбраўся узурпатарскі саўнарком заходняй вобласці, мы не павінны дапусціць хаосу і анархіі, рабункаў і насілля. Тут усё не камісарскае, а наша народнае. Цяпер улада ў Мінску, у выканаўчага камітэта Рады ўсебеларускага з'езда. Але ў наш горад спяшаюцца часці Довбар-Мусніцкага, каб захапіць яго для прыходу немцаў і падаць сябе як гаспадароў гэтага краю. Будзьмо пільныя і не аддадзім уладу новаму узурпатару. Улівайцеся ў шэрагі беларускага менскага гарнізона і памагайце адстойваць нашыя законныя правы. Што да немцаў, паважаныя спадары, якія маюць агромністую сілу і заўтра-паслязаўтра будуць тут, захоўвайма вытрымку. Мы паспрабуем наладзіць з імі палітычныя кантакты, добіцца іхняга спачування нашай справе. Добра! Пойдем, хлопцы, записываться в белорусский гарнизон! Ноч прайшла ў Мінску вельмі трывожна. Калі савецкія кіраўнікі на чале з Мясніковым, Ландарам, Кнораным і Калмановичам больш-менш удала дабраліся да Смаленска, пачалі там сваё усталяванне, каб адтуль кіраваць нашым краем, дык сапраўды Мінскам спяшаліся авалодаць легіянеры Довбар-Мусніцкага. Да ім нечакана для іх перагарадзілі шлях атрады мінскага гарнізона. Бясспрэчна, маючы перавагу, легіянеры маглі расправіцца са сваім супернікам, але іхняе камандаванне не рашылася перад прыходам немцаў прымяняць тут сілу, пагадзілася з беларускай радай падзяліць Мінск на дзве часткі ўплыву і дала пра гэта тэлеграму немцам, на той час свайму саюзніку. Але вялікай дабрачыннасцю легіянеры не вызначыліся. Хапалі ў сваёй частцы горада ўсё, што трапляла пад руку. Да слова, толькі з мінскіх банкаў, як казалі, прысвоілі больш 20 мільёнаў рублёў. Люцы, о, Люцы, глядите, першая уставная грамота до народу Беларуси. Ага, написано по-белорусски. Читай! Читай, человече, читай. Родная сторонка наша апынулася ў новым цяжкім стане. Дзе цяпер улада, што была тут, няведама, мы стаімо перад тым, што наш край можа быць заняты нямецкімі войскамі. Мы павінны ўзяць свой лёс ва ўласныя рукі. Беларускі народ павінен здзейсніць сваё права на поўнае самаазначэнне, а нацыянальныя меншасці на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Правы нацыі павінны знайсці сваё здзейсненне шляхам склікання на дэмакратычных асновах устаноўчага сойму. Але і да склікання на дэмакратычных асновах устаноўчага сойму ўся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, якія на ёй жывуць. Выканаўчы камітэт Рады першага ўсебеларускага з'езду папоўнены прадстаўнікамі рэвалюцыйнай дэмакратыі нацыянальных меншасцяў, здзяйсняючы мэты з'езду, абвяшчае сябе часовай уладай на Беларусі для кіравання краем і склікання як можна хутчэй усебеларускага устаноўчага сойму. Устаноўчага сойму на аснове агульнага простага, роўнага, тайнага і прапарцыянальнага выбарчага права для ўсякага дарослага, не лічучыся з нацыянальнасцю, вызнаннем і родам. Часовую народную ўладу краю, якая ставіць сабе мэтай абарону і зацверджанне заваяванняў рэвалюцыі, будзе здзяйсняць створаны намі народны сакратарыят Беларусі, які ад гэтага дня пачаў выконваць свае абавязкі. Персанальны склад сакратарыяту будзе апублікаваны пасля. Дадзена у Менску беларускім 21 па старому 8 лютага 1918 года выканаўчы камітэт Рады ўсебеларускага з'езду.
Наши объявляют свой ура. Так так и треба. А что ж мы не люди? Какой ура, лапотники! Никогда не было и не будет никакой Беларуси! Вы ветвь русского дерева! To jest Polska, proszę państwa! Panie i господа, тут была, есть и будет Беларусь! Какая беда! Отдавайте! Links! 1, 2, 3! Links! Links! 1, 2, 3! Rechts Halt! 1, 2! Что здесь есть? Народный секретариат Беларуси, пан поручник. Вас, секретариат? Вас, гэта значит тутейший часовый урад. Мы запрещаем вся политик деятельность. Немецкой армии надо порядок. Вашей резиденции мы будем реквизит, кассу забирать для немецкой армии. Значит, вы отдаете эту цивильную уладу легионерам Добрмусницкого и польским политическим колом? Nein, Polen, nein, Musnicki. Вся власть есть у немецкой армии. Вызволите. Заступники пригнеченных народов. Такие вешаки большевики. Увесь хлопот только про себя. Никаких дискуссий. Прошу покидать этот помещение. Прошу всех маршируем домой. Шеллер! Треба идти на перемовы с немецким командованием. Рассказать ему про наши беды и клопоты. Не, я не згоден. И все ж треба идти. Ты что, думаешь, таких вот немцев за того, что на нас абы что наговорили легионеры и польские политичные суполки? Германия культурная нация. Повинна зразуметь нас и помагчы ў аднаўленні беларускай дзяржаўнасці. У сцверджанні наших законных правоў. Нямецкае камандаванне ў Мінску стрымлівала амбіцыі легіянераў Доўбар-Мусніцкага, да якога адносілася з падазронасцю. Што да народнага сакратарыята Беларусі, які пачаў разгортваць сваю работу, дык яго звычайны нямецкі афіцэр з камандай проста бесцырымонна выкінуў на вуліцу. За гэты час кайзераўскія войскі амаль без перашкод імкліва памаршыравалі на ўсход, пад Пскоў і Нарву. А калі савецкі ўрад запрасіў міру, Германія вылучыла жорсткі ультыматум і дала на развагі 48 гадзін. Савецкі ўрад згадзіўся на вялікія ўступкі, у тым ліку і на акупацыю Беларусі. І 3 сакавіка ў Брэсце падпісаў мірны дагавор. Паўночна-заходні камітэт РСДРПБ на чале з Мясніковым, Кнораным і іншымі, якія знаходзіліся ў Смаленску, ухвалілі ўсё гэта. Добрый день, пан генерал. Добрый день. Пан Сирада, что жадаете? Каву? Коньяк? Давайте, пан генерал, адразу да справы. О, якая деловитость. Сядайте, слухаю вас. Дякую. Мы да пана генерала з бедамі і клопатамі беларускага народа. Аднаго з суполкі славян, якая ў свой час смела сваю дзяржаўнасць у саюзе з некаторымі нашымі суседзямі. Але гісторыя распарадзілася так, што мы, беларусы, мусілі растварацца спачатку ў страўніку Рэчы Паспалітай, а пасля расійскай імперыі. Так. Цяпер, калі такія змены, наш край абудзіўся, жадае паўстаць з небыцця і заняць свой пачэсны пасад між народамі. Але... Что, але? Я слухаю вас. Бальшавікі, якія абвясцілі гучныя дэкларацыі, заявілі пра сябе як абаронцаў бедных і прыніжаных, спачатку дазволілі нам летась сабраць усебеларускі кангрэс і вырашыць там свой лёс.
А пасля, бачачы, што мы не хочам скакаць пад іхнюю дудку, вераломна разагналі нас. Мы спадзяваліся, што нас паслухае, зразумее, падтрымае вялікая і культурная Германія. Але яна, як і бальшавікі, не дае нам ходу да самаазначэння. Мы зноў мусім працаваць у падполлі. Вось, напрыклад, 9 сакавіка прынялі сваю другую устаўную грамату. Першую я чытаў. І ў другой усё супраць нас. Я магу зачытаць яе. Я слухаю. Чытаю. У часе сусветнай вайны, што бурыць адны моцныя дзяржавы і аслабляе другія, абудзілася Беларусь да дзяржаўнага жыцця. Пасля 3,5 вякоў няволі зноў на ўвесь свет кажа беларускі народ аб тым, што ён жыве і будзе жыць. Вялікі народны збор, усебеларускі з'езд 15-17 снежня 1917 года, дбаючы аб долі Беларусі, зацвердзіў на яе землях рэспубліканскі лад. Выпаўняючы волю з'езду і баронячы дзяржаўнае права народу, спаўняльны камітэт рады з'езду гэтак пастанаўляе аб дзяржаўным устроі Беларусі і аб правах і вольнасці яе грамадзян і народу. Першае. Беларусь у рубяжах рассялення лічэбнай перавагі беларускага народу абвяшчаецца народнай рэспублікай. Пачакайце. Мяне цікавіць найперш вашы цяперашнія адносіны да Германіі. У першым вашым дакуменце яны былі непрыхільныя да нас. Дазвольце дачытаць до конца. У меня мало часу, повторяю, ваши теперешние адносіны до Германии и до наших войск тут. Мы их тут не оговариваем. А ваши адносіны до России? Мы осуджали и осуджаем большевиков, лічачы их антизаконными и вероломными узурпаторами. Что, уласна, до России, у складе якой мы уже амаль 150 годов, дык тут мы адносін да яе таксама не оговариваем. Чаму? Разумеете, мы сыходим с той реальности, что есть теперь. Мы, покинутые Россией, мусим дбать про себя сами. Сами? Так. И без нас, немцев? Без улику наших тут интересов? Я и пришел, пан генерал, до вас для того, каб узгоднить наши позиции, попросить немецкое командование Берлин изменить до нас свою политику, посприять нам у нашей белорусской справе. Мы хотели вылучыць гэта на парадак перамоў у Брэсце, але бальшавікі не дапусцілі нас за стол, за якім засядалі вы і яны. Бальшавікі просто не палічыліся з нашымі інтарэсамі. Асабістае сваё паставілі вышэй за ўсё. Пра нашы клопаты абмовілася толькі украінская дэлегацыя. Я не политик. Я солдат, пан Серада. Мне трэба яснасць. Вы за альбо супраць нас? Калі мы аб'явім, што мы за, дык наш люд не толькі не зразумее гэтага, але асудзіць нас. Калісьці некаторыя вашы продкі, пан генерал, як мы кажам, крыжакі, дужа крыўдзілі нашых продкаў. Яны разам з суседзямі мусілі ў 1410 годзе сысціся ў вялікай бітве пад Грунвальдам. Так. Пасля яе амаль 500 гадоў на нашу зямлю не ступала нага нямецкага воіна. Цяпер у гэтую вайну вас успрымаюць як захопнікаў. Цікава. Мы ж палітычныя дзеячы, кажу ж, улічваем усебаковую рэальнасць. Што да вас, дык мы хочам паразумецца і адчуваць ад вас спачуванне. Карацей, вы жадаете под дужым крылом немецких войск ажыццявіць свае уласныя задумы? Мы спадзяемся, што Вялікая Германія улічыць нашы інтарэсы так, як летась у снежні улічыла інтарэсы Літвы. Але там ёсць две рэчы, пан Серада, наколькі я ведаю. Першае, літоўскія палітычныя колы лічаць, што яны ў свой час мелі сваю дзяржаву. А вы, беларусы, былі залежныя ад іх. Другая рэч. Літоўскі ўрад хоча ладзіць сваю новую дзяржаўнасць у вечным міры з Германіяй. Што да першага, то гэта, мякка кажучы, хлусня, пан генерал. Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае было нашай сумеснай дзяржавай
з літоўцамі. Што да другое, дык мы шукаем з вами паразумення. Не вельмі відаць гэтых пошукаў. Пан Серада, вы не прыйшлі з мінскай дэлегацыі сустракаць нас на вакзале. У першай сваёй грамаце вы непрыхільна паставіліся да нашага прыходу. Цяпер толькі не абмовіліся пра нас ні словам. Мало гэтага, пан Серада. Такой пазіцыі вам будзе нялёгка заваяваць наш давер, як заваявалі яго літоўцы, а Германія і кайзер падарылі ім за гэта волю. Маўчыцё, пан Серада. Значыць, толькі найперш хочаце спажыць сітуацыю, нашу сілу. Не трэба так, паны беларусы, гуляць з Германіяй. Не выйдзе так перахітрыць Германію, чуеце? Усё як след разумееце? Чую і разумею, пан генерал. Дык разважайце, рабіце іншыя хады, пан Серада, калі жадаеце ад нас прыхільнасці. По-другое, наколькі мне дакладаюць вы, народны сакратарыят Беларусі, асуджаеце бальшавікоў, але і вы, амаль усе альбо нават усе, рэвалюцыянеры, сацыялісты. Вось папера. Члены беларускай сацыялістычнай грамады, Лёсік, Баронка, Грыб, Езавітаў і іншыя. Эсеры, вы, пан Серада, Белкін, Злобін і іншыя. Палей, Цыён, Гутман, народны сацыяліст, Заяц... Што да нашай рэвалюцыйнасці і сацыялістычнасці, дык мы прапаведаем толькі ідэалы лютаўскай рэвалюцыі. Нашы ідэі ў многім адрозніваюцца ад бальшавіцкіх. Нашы ідэі не разбуральныя, а аднаўляльныя. Што да мяне, то я больш схіляюся да нашых грамадоўцаў і за тое, каб сцвярджаць свае ідэі не на аснове сусветнай рэвалюцыі, а на нацыянальным грунце. А якія вашы сілы, пан Серада? Толькі наша нацыянальная партыя «Грамада» мае не менш 25 тысяч сяброў. Пасля ўзурпацыі тут улады прыезджымі бальшавікамі да нас далучыліся і многія нашы былыя праціўнікі. Рускія, польскія, яўрэйскія і украінскія суполкі. Дзеячы розных палітычных поглядаў. Я дакладу пра нашу размову ў Берлін. Цяпер я хочу попросіць вас заклікаць вашых людзей да лаяльнасці да нямецкіх войск. Тым больш, што мы маем звесткі. Ваши, як вы кажаце, узурпатары, што цяпер у Смаленску пачынаюць наладжваць супраць нас падпольную і партызанскую барацьбу. Так. У горадзе пачалі з'яўляцца лістоўкі супраць нас. Ёсць выпадкі сабатажу, дыверсіі, нападу на нашых салдат. Гэта не спрыяе нам згаджацца на чыюсьці палітычную работу. Змушае дзейнічаць па законе военного часу. Пан генерал, калі б вы дазволілі нам утварыць сваю міліцыю, сваё войска і памаглі ўзброіць іх, дык і мы абаранялі б край ад бальшавікоў. Вось як? А вы не павернеце гэтую сілу супраць нас? Мы падпішам адпаведнае пагадненне. Але ж мы не дзеці, мы ведаем. Часамі пагадненні падпісваюцца найперш для таго, каб уратавацца, выйграць час, сабраць сілы і нанесці магутны удар у адказ. Я не думаю, што Берлін, ужо маючы тут ненадзейнага саюзніка ў асобе Доўбар-Мусніцкага, згодзіцца мець яшчэ адну ненадзейную узброеную сілу. Аб'яднаўшыся, вы можаце уяўляць для нашай арміі вялікую пагрозу. Асабіста мы, пан генерал, зацікаўлены, каб ваша армія была тут і не дапускала сюды нашых заклятых ворагаў, бальшавікоў. А што датычыць легіянераў Доўбар-Мусніцкага? У нас з імі моцнага саюзу быць не можа. У нас розныя інтарэсы, у нас нацыянальныя, а ў іх шавіністычныя, захопніцкія. Я дакладу пра ўсё гэта ў Берлін, пан Серада. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen, пан генерал. Auf Wiedersehen.
Мы верим в справедливость и мудрость Великой Германии. Захопник есть захопник. Яму абыякавыя наши пачуцці, яму найперш трэба наш хлеб, наша пакорлівасць. Не помогут нам ни немецкая армия, ни Берлин. Трэба найперш вырушыцца самим, ставіць немцаў перад фактам і дабівацца, каб яны прызнавалі гэта. Сапраўды, захоўваючы канспірацыю, найбольш вядомыя і рашучыя беларускія дзеячы 18 сакавіка 1918 года Раду Усебеларускага з'езда пераўтварылі ў Раду Беларускай Народнай Рэспублікі БНР у заканадаўчы орган краю. Калі пачалі фармаваць Раду БНР, то правялі перамовы з іншымі нацыянальнымі і палітычнымі сіламі, прапанавалі вылучыць у Раду сваіх людзей. Успыхнулі вялікія перапалкі. Асабліва шмат для сябе патрабавалі польскія палітычныя колы. Урэшце, Раду абралі з 71 чалавека. 36 ад беларускіх партый, 20 ад гарадскіх самакіраванняў і земства, 15 ад рэвалюцыйнай дэмакратыі нацыянальных меншасцяў. Такім чынам, перавагу ў Радзе мелі сябры беларускай сацыялістычнай грамады, альбо, як іх называлі, грамадоўцы. Сумесна прыйшлі да згоды 24 сакавіка пачаць з'езд Рады БНР, дзе разам абвясціць Беларускую Народную Рэспубліку, абраць яе ўрад, выпрацаваць праграму і звярнуцца да сусветнай супольнасці з просьбай аб прызнанні. На з'езд запрасілі віленскіх грамадоўцаў на чале з братамі Луцкевічамі, з якімі за апошнія гады былі толькі эпізадычныя варункі, але якія па чутках рабілі нямала чаго ў акупаванай немцамі Вільні. Добрый день, спадары Луцкевичи. Рады видать вас в Минску. Здоров, спадар Ульян. Здоров. Здоров, спадар Антон. Здоров, здоров, сирода. Мы, сябры, рады трапіць нарэшце ў Мінск. Вельмі рады бачыць і вітаць вас, нарэшце. Хадзім, калі ласка, спадары Луцкевічы, да саней. Вас з нецярпеннем чакаюць у Радзе. Дякуй, дякуй, сябры. Але дазвольце хоць на хвілінку спачатку заехаць на могілку. Зірнуць на матчыну магілку. Яна, бедная, памерла ў студзені, а мы не маглі пахаваць яе, не змаглі перабрацца праз фронт. Увесь клопат пра яе ўзяла на сябе наша сястра, так што прыміце, спадары, нашы глыбокія спачуванні. Дякую. Пакуль браты Луцкевічы заскочаць у бацькоўскі дом, што быў на тагачаснай Храшчэнскай вуліцы, убачацца з сястрой, а пасля з ёю з'ездзяць на могілкі і хвіліну-другую пастаяць запушчанымі галовамі каля магілы маці гаротніцы, варта сказаць колькі слоў пра іх асобна. Браты Луцкевічы нарадзіліся ў горадзе Шаўлі Ковенскай губерніі ў сям'і чыгуначніка. Пасля пераехалі ў Мінск. Тут неўзабаве памёр іхні бацька, і ўвесь клопат пра дзяцей узяла на сябе маці. У 1902 годзе браты Луцкевічы скончылі гімназію, выйшаўшы з яе нацыянальна свядомымі беларусамі. Найперш пад уплывам знаёмага пісьменніка і мастака Каруся Каганца. У тым жа 1902 годзе Луцкевічы едуць у Петербург, дзе Ян вучыцца адначасова на юрыдычным і археалагічным, а Антон на прыродазнаўчым факультэтах універсітэта. Сышоўшыся з аднадумцам родам з Літчыны, а тады студэнтам тэхналагічнага інстытута Вацлавам Івановскім, маладыя людзі не кінуліся марнаваць маладыя гады ў гулянках, а пачалі гуртаваць беларускую моладзь для будучай выдавецкай і настаўніцкай справы. Неўзабаве дружная тройка юнакоў пераходзіць да палітыкі. Яны за дэмакратыю Расіі і за аўтаномію ёй Беларусі. Гэта было пачаткам утварэння беларускай сацыялістычнай грамады, што ўжо ў 1903 годзе правяла свой першы з'езд і больш-менш акрэсліла сваю праграму. Гэта не толькі амаль праз 40 гадоў падхоплівала упушчаны і затаптаны царскімі ўладамі сцяг Каліноўскага, але шырыла і глыбіла рух.
Охранка хутка напала на іхні след. Ян Луцкевич быў звольнены ў кресты, і тут турэмшчыкі подла прывілі яму сухоты. Ды прыхільнікаў грамады большала, рух разгортваўся, ладзіліся варункі з іншымі партыямі, найперш мінскімі эсэрамі ў асобе Пуліхава, сясцёр Ізмайлавічанак. У канцы бурнага 1905 года адбыўся другі з'езд грамады, дзе была выпрацаваная сацыялістычная ідэалогія на беларускім грунце, зямельная праграма, а таксама тут быў выбраны ЦК партыі, куды ўвайшлі браты Луцкевічы, Уласаў, Івановскі і Бурбіс. Са школьных падручнікаў мы ведаем, 1905 не абмінуў і наш Мінск. Тут губернатар Курлоў і паліцыя пролілі кроў тых, хто падаў голас пратэсту супраць рэжыму. Крывавым катам рэвалюцыянеры вынеслі ў знак помсты смяротны прысуд. Дык вось у ліку тых, хто рыхтаваў замах на мінскага губернатара і паліцмайстра, а пасля выбаўляў удзельнікаў замаху з турмы, былі браты Луцкевічы. Якраз у іхнім будынку былі схаваныя боепрыпасы. Пазней, калі ўзмацніліся рэпрэсіі супраць рэвалюцыянераў усіх адценняў, запахла вечнай катаргай, браты Луцкевічы мусілі хавацца. У 1906 годзе пераехалі ў Вільню і заснавалі тут спачатку газету «Наша доля», тут быў надрукаваны першы верш Якуба Коласа, пасля «Нашу Ніву», яе рэдактарам быў і Янка Купала. Гэтыя легальныя выданні сталі і генеральным штабам палітычнага і адраджэнскага руху і згуртавалі вакол сябе лепшыя сілы тагачаснай беларускай культуры і саслужылі агромністую асветную і пазнавальную службу ўсяму люду. А да ўсяго браты Луцкевіча на свае не такія ўжо вялікія сродкі сабралі музей-калекцыю беларускай старасветчыны, апісалі славуты сёння Аль-Кітаб, што, на жаль, пазней з-за неводства і нядбальства ўлад БССР было пушчана па свеце, можа ўжо і навек адлучана ад Беларусі. У 1918 годзе, калі браты Луцкевічы прыехалі пасля доўгага перапынку ў Мінск, яны былі людзьмі сярэдніх гадоў. Яну было 37, Антону 34. Але яны абодва былі бацькамі беларускага руху і яго самымі вядомымі і ўплывовымі дзеячамі. Яны ішлі на сход мінскай грамады, каб сваім важкім словам паўплываць на свядомасць калег, бясспрэчна не ведаючы, што Яну прыйдзецца амаль праз год памерці на чужыне, амаль адзінокаму ад сухотаў, а Антону у 1946 годзе, змагаючыся за беларушчыну ў заходняй Беларусі, а пасля прызнаўшы савецкую ўладу стаць лагерным пылам у адным са сталінскіх гулагаў. Абодва яны амаль да сённяшніх дзён былі абылганыя, пададзеныя нам павярхоўна адукаваным і маласвядомым за найстрашнейшых нашых ворагаў. Ды браты Луцкевічы ідуць і да нас сённяшніх. Громадовцы с нетерпением шукают вас. Батьков, можно сказать, нашего руху. Вітання вам, младобелоруси. Здоров, друже Льосик. О, Бурбіс, привітання. Рун, пясняр наш милый, добрый день. Не распранайтесь, господа Луцкевичи, у нас тут не зусім тепла. Сядайте вы сюда, на гоноровое место. Ну все, За стол. сябры, коллеги. Усё. Ну? Сегодня у нас памятный день. Мы собрались разом перед з'ездом Рады БНР, каб завтра на з'ездзе ад імя нашай партыі, як і заўсёды, найбольш шчыра і грунтоўна гаварыць пра клопаты нашага народа, а таксама вылучыць найбольш неабходную дзейсную праграму. Думаю, вы не будете супраць, калі спачатку мы паслухаем ветэранаў нашага грамадоўскага руху пра іхнія варункі, адрэзаныя яшчэ нядаўна
ад нас Вільні. Мы чулі про тое мало, а то і скажено у святле імперской, а пасля бальшавіцкай прапаганды. Да слова тут ходили поголоски. Вы, спадары Луцкевічы, спачатку продаліся немцам, пазней полякам, а недавно литовцам. Вот какие мы, оказывается, переворотни, а? Просим, спадары, расскажите коллегам по громаде про все, что на самой справе. Ну что ж, коли ласка. Паважаныя калегі, тым больш паколькі мы, паважаныя, першыя зведалі нямецкую акупацыю, дык мы раней за вас адчулі нямецкую палітыку. Дык вось, зразумела, перад акупацыяй Вільні многія расійскія чыноўнікі падаліся ў эвакуацыю. І гэтым самым паралізавалі тутэйшую ўладу. Ну і мы першыя пачалі ўгаворваць знаёмых польскіх, яўрэйскіх, літоўскіх дзеячаў. Давайте, браты, каптуем органы самокіравання сваіх людзей і пакажам немцам, што тут не хаос, тут лад. Немцы ж лічацца толькі сілай. Паслухалі, пачалі яднацца. Але ў апошнюю хвіліну зафанабэрыліся палякі. Бач, Вільня іхні горад, дык найперш яны павінны ўзяць усё ў свае рукі. Мы перасцерагалі, паны фанабэры. Амбіцыі нічога не дадуць, будуць толькі на карысць акупанту. Вось, так яно і выйшла. Немцы, бачачы, што мы не з'яднаныя, разагналі нас усіх. Колькі мы не рабілі новых хадоў, зноў усё псаваў польскі гонар. У любой суполцы палякі патрабавалі для сябе палову галасоў, а заадно пачалі загульваць з немцамі. А калі тыя штосьці ім падакларавалі, пачалі нас проста таптаць. Браты, сказалі мы ім аднойчы, калі мы цяпер разыдземся, то больш ужо сысціся не зможам ніколі. Ну, немцы пафліртавалі крыху з імі, пасля з літоўцамі, і ўрэшце перасварылі ўсіх ушчэнт. І ўмацаваліся самі. Вось такія справы. А амаль тое ж, спадар Антон, і ў нас з палякамі. З легіёна до Бармусніцкага і з мінскіх палітычных суполак. Дык вось далей. Пасля мы вылучылі ідэю канфедэрацыі Вялікага княства Літоўскага. Выклалі напісаны намі адпаведны універсал на 4 мовах. Палякі, зразумела, ухапіліся за гэта. Але яднанне зноў не выйшла. Ужо з-за літоўскага сверху. Немцы падакларавалі ім Літву, Віленшчыну, Гародзіншчыну, а на нас, беларусаў, кінулі тень, што мы расіяне і валтузімся тут з-за рускіх інтарэсаў. Карацей, абдумана адпіхнулі нас у бок. Ну што ж, мы мусілі пачаць працаваць падвольна, а легальна пачалі памагаць ахвярам вайны, адчынілі настаўніцкія курсы, школы, кааператывы, каб хоць як ратаваць нашых братоў-беларусаў ад адзічэласці і галоднай смерці. Дык вось на сённяшні дзень мы маем сетку 126 школ беларускіх, свіслацкую беларускую гімназію, беларускую кафедру ў Вільні, свае выдавецтва. Добра. Мы тут такога не маем. Толькі цяпер, калі сышлі адсюль бальшавікі, пачынаем адкрываць беларускія школы. Разгортваем выдавецкую дзейнасць. Цудоўна. А улетку 16-го брат Ян ездзіў на з'езд народа ў Швейцарыю, у Лазану, дзе гаварыў пра наш лёс і мусіў не падтрымаць таго, што немцы даюць права на самаазначэнне Літве. І вось чаму. Яны не лічацца з намі зусім, а Літву хочуць мець за сваю калонію. Ну, немцы, зразумела, за гэта яшчэ болей прыціснулі нас. Ну, правда, калі летась 11 снежня была абвешчана Літва з вечным моцным саюзам з Германіяй, а так, дык літоўцы далі нам адно месца ў сваім урадзе. А цяпер дэкларуюць, што дадуць яшчэ некалькі, канешне ж, не самых уплывовых. Немцы на адно тое месца хацелі ўсунуць ад нашага імені свайго халуя. Мы, зразумела, зашумелі. Не брыкайцеся, нахабна сказалі яны нам. Бярыце прыклад са згаворлівых літоўцаў. Ды і вы тое сёе будете мець ад нас. Не, адказалі мы ім. Мы нацярпеліся цара, бацюшкі, дык не трэба нам, бацюшка, і кайзер. І ведайце, рэвалюцыя чакае і вас, і яна змяце вашага кайзера, ды вас яго сатрапаў. Вось, спадары, якая наша любасць з немцамі альбо з іншымі. Мы тут усяго гэтага не ведалі. Ось, а мы толькі сёння як след уведалі, што было ў Мінску ў 17-м годзе. І тое, як каварна бальшавікі з цэнтра спачатку падакларавалі вам волю, а пасля задушылі яе ў зародку. Але мы ганарымся вашым цярпеннем, вашай руплівасцю пра належную будучыню Беларусі.
Цяпер, спадары, такая сітуацыя, што цэнтр нашага руху перамясціўся сюды, ў Мінск. І найперш мы, грамадоўцы, павінны штосьці зрабіць для свайго народа. Не ўпусцім жа гэтага моманту, дарагія калегі. Што і як параіце рабіць нам тут, нашы славныя бацькі? Каб штосьці талкова раіць, трэба добра ведаць усе вашыя варункі. А варункі наши таксама цяжкія, спадары Луцкевічы. Наши союзнички, легионеры и цивильные польские националисты, шовинисты, здаецца, вычекваюць свайго моманту, каб напасть и расправиться з нами. Немцы уважліва приглядаюцца и до нас не горнуцца. Им больш даспадобы былыя царскія органы кіравання. И послужлівая суполка пана Скірмунта. Зразумела. Да ўсяго без грашоўя. Отступаючи шмат с казны прихопили большевики, немало подобрали легионеры. Той дробязі, что дае нам городская дума, и земство хапает только на наше мизерное існаванне. Грошей на великую работу няма. Дык вось мы решили попросить помощи у лояльной до нас и головной богатой Украинской Народной Республики. Іншага выйсця лічым няма. А Киев, на наш погляд, повинен посприять нам каднеть союзника по одной адраженской справе. Вось гэта и ёсць першым пунктом нашей этой нарады, спадары Луцкевичи. Вось брат Ян падаў мне цыдулку. Ён юрыст, дык мысліць дакладна. Такое пытанне. На якой юрыдычнай аснове маеце папрасіць тых грошай? Зразумела ж, немалую суму. Наша дэлегацыя раскажа ўсё шчыра, дык... Выбачайце, калега. Ніхто ніколі не раскідваецца мільёнамі. Тым больш цяпер у такі рэзрух. Першае, што там у вас запытаюць будзе, які, браточкі, ваш статус? Як мы прыезджыя зразумелі, Рада БНР, дзе апроч вас, свядомых беларусаў, нямала і прарасійску настроенага люду. Дык вось, Рада БНР у цэлым механічна лічыць сябе сябрам Расіі. Але тая за гэткага сябра вас не лічыць, бо не прызнала і не прызнае вас ніколі. Па-другое, ці захоча незалежная ўжо Украіна штосьці пазычаць вам як частцы Расіі, без згоды і галоўныя гарантыі цэнтральнага ўрада? Мы про гэта і не думалі, спадар Антон. Вось, а трэба думаць і пра гэта, калегі. Іншая, канечне, рэч, каб на Украіну прыехала дэлегацыя незалежнай Беларусі. Тады перамовы пайшлі б, зразумела, іначай, як перамовы суверэнных дзяржаў. По-вашему, трэба завтра на з'ездзе гаварыць пра аддзяленне ад Расіі? Ну, а хіба ж гэта не наша законнае права? Не жыццёвая патрэба цяперашняга моманту. Але нас не падтрымаюць, як вы кажаце, па-расейску настроеныя рацыі, з якімі мы ледзь-ледзь пасаюзіліся. Хвилиночку. На летошнем Снежинском конгрессе я был з тых, хто добивался незалежніцтва. Але цяпер я не могу быць за яе. Цяпер змагацца за яе, значыць, ад Расіі пераходзіць да Германії. Ад нас адвернуцца не толькі расійскія дзеячы, але і многія нашы, бо яны не змірацца з замацаваннем тут тэўтонскай акупацыі. Пачакайце, мил чалавек. Вы што ж думаеце, мы якраз за гэта? За прагерманскую палітыку, як вы кажаце? Вы ж слухаеце якраз за гэтага. Выбачайце, я не проста так. Тут шмат разважаў і расказваў вам пра нашыя варункі з немцамі ў Вільні. Мы сваёй непрымірымай пазіцыі не шмат там дабіліся. На жаль. І вы, дарагія нашы, улічыце гэта і зрабіце больш для нашай ідэі. Дык што? Заплямі себе харусам? А что робить? Давайте, дорогие коллеги, без эмоций. Давайте больше разважать и быть тверозыми политиками. Что вынікае з той ситуации, что склалась? Не менш за нас, разумеете, Ленин и большевики гвалтом летась выхапили у демократии уладу. А сёлета нахабно разогнали установчий сход, а зиму всякую демократию. Яны чамусьці не боялись и не боятся ніяких плямаў. Спачатку шапталіся з немцамі, под іхнім прыкрыццём прабіраліся ў Расію, а цяпер, калі ім прыпякло, пайшлі з немцамі на гешэфт
справакавалі іхняе наступленне, а потым заключили з ім уніжальную для ўсёй России дамову. А нас сунули кайзеру як презент. Дык скажите, чаму для свайго выратавання мы не можем самі падпісаць з немцамі сваю, зразумела, таксама не зусім прыемную дамову? Ці некаму можна ўсё, а нам нічога? Няўжо задаволімся тым, што хтосьці двудушна мае нас за дробны разменны грош у сваёй хцівай гульні? Конечно, есть логика у ваших слов, господар Антон. Лиховруса с немцами не прямая душа. Яны ўсё ж тэўтоны, буржуи, а мы революционеры, социалисты. Змагары за бедных, прыніжаных. Я разумею, дорогие спадары. Палітыка патрабуе не столькі эмоцый і пачуццяў, колькі развагі і разліку. Бывае, што для палітыка важней ацэнка не сучаснасці, а будучыні. І калі б спадары Ленін і яго колы паспрыялі аднавіць нашу дзяржаўнасць, прызналі яе і памаглі стаць на ногі, як саюзнай Расіі дзяржаве, дык мы павінны былі б цярпець нашы нягоды ды ў меру сіл супраціўляцца акупацыі. Але на нашы клопаты ніхто не зважае, больш таго, з іх здзекуюцца. Зразумела, не вельмі кінуцца спрыяць свяржэнню нашай самастойнасці немцы. Ім патрэбны не столькі вольныя людзі, колькі парабкі. Не можа, у іх наконт нас якаясь тайная змова з бальшавікамі, хто іх ведае? І, вядома, яны будуць варожыя да нашых сацыялістычных ідэй. Дык вось, мы мусім учыніць сваю акцыю для ўсіх. І для Леніна, і для кайзера, і для ўсяго свету, і ўрэшце рэшт, для свайго ж народа. Пакуль ён не адчувае сябе нацыяй, народам, а свой край дзяржавай, датуль ён не будзе здольны да таго, да чаго здольны іншыя народы і нацыі. Якраз цяпер наш гістарычны шанец закласці падмурак свайго дому. Беларусь, альбо беларуска-літоўскую дзяржаву. Усё гэта, канешне, трэба добра аргументаваць у трэцяй устаноўчай грамаце і зацвердзіць, абавязкова яе зацвердзіць на з'ездзе. Бой, нават больш, чым бой, можа і разрыў коаліцыі. Нас не падтрымаюць ні велікарусы, ні палякі. Ну і што? Ну і што, рана ці позна мы павінны прайсці праз разрыў. І паглядзець, як аднясецца да гэтага і наш люд, і ўвесь свет. Хваліць быць тутэйшымі! І калі наш голас наконт нашага «мы» будзе пачуты далёка і падтрыманы шырока, дык будьце ўпэўнены, шаноўныя спадары, і бальшавікі будуць іначай паводзіцца з намі. Спадары, хто за тое, спадары, каб заўтра на з'ездзе ад імя нашай партыі вылучыць ідэю незалежнасці Беларусі? Прошу голосовать! Прошу голосовать! Одиноголосно! Цяпер давайте, спадары, разам складзем нашай дэлегацыі, што ад'язджае на Украіну, наказ. А потым разам паразважым яшчэ пра тое сёе. Згодны? Назаўтра, 24 сакавіка, увечар, з'езд Рады БНР пачаўся ўрачыста, як вялікі сход пасланцоў беларускага народа, а таксама і ўсіх нацыянальных меншасцяў ды ўсіх тагачасных палітычных суполак. Але калі грамадоўцы, якіх было тут найбольш і якія вялі рэй на з'ездзе, вылучылі ідэю незалежнай Беларусі, з'езд, які прадбачвалася, узарваўся. Можно мерковать, что там и як было, по одних уже репликах типу «это же выход из России». Без России, без ее экономики и культуры мы пропадем. Это тайный сговор против нас, не белорусов. Белорусский национализм. Лежие Польска, это на руку немцам, это вероломство господ Луцкевичей, хлопі, хамі. Где стэмпне нога польскага жаўнежа, там бэндзе Польска. Незважаючы на такую заўзятую апозіцыю, грамадоўцы не саступалі, дабіваліся свайго. Некаторыя велікарусы і палякі, члены небеларускіх партый, у знак пратэсту пакінулі залю. Але галасоў усё роўна хапіла, каб зацвердзіць трэцюю устаўную грамату. Вось яе тэкст. Год назад народы Беларуси разом с народами России скинули ярмо
расійскага царызму, які найцяжэй прыціснуў быў Беларусь, не пытаючыся народу, ён укінуў наш край у пажар вайны, якая чыста зруйнавала гарады і вёскі беларускія. Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны і незалежны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнаю вольнаю дзяржавай. Самі народы Беларусі ў асобе свайго ўстаноўчага сойму пастановяць аб будучых дзяржаўных звязях Беларусі. На моцы гэтага трацяць сілу усе старыя дзяржаўныя звязі, якія далі магчымасць чужому ўраду падпісаць і за Беларусь трактат у Бярэсці, што забівае на смерць беларускі народ, дзелячы яго на часткі. На моцы гэтага ўрад Беларускай Народнай Рэспублікі мае ўвайсці ў адносіны з зацікаўленымі сторонамі, прапануючы ім перагледзець ту частіну берасцейскага трактату, якая датычыць Беларусі, і падпісаць міравую умову з усімі ваяваўшымі дзяржавамі. Беларуская Народная Рэспубліка павінна абняць усе землі, дзе жыве і мае лічбенную перавагу беларускі народ, Аласне, Магілёўшчыну, беларускія часці Міншчыны, Гродзеншчыны з Гродняй, Беластокам і іншымі, Віленшчыны, Смаленшчыны, Чарнігаўшчыны і сумежныя часткі суседніх губерняў, заселеных беларусамі. Беларуская Народная Рэспубліка пацвярджае усе тыя правы і вольнасць грамадзян і народаў Беларусі, якія абвешчаны устаўной граматай ад 9 сакавіка 1918 року. Абвяшчаючы аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Рада яе пакладае свае надзеі на тое, што ўсе любячыя волю народы дапамогуць беларускаму народу у поўнай меры здзейсніць яго палітычна-дзяржаўныя ідэалы. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі дана ў Менску беларускім 25 сакавіка марта 1918 року. Что трэба свободы зямлі чалавеку, что трэба злодзеяў пабіць. Мы дружно устанем с косами шарпами, прогоним зямлі палачоў. Няхай нас сустрэнуць палямі, лясамі, грамады працоўных людзёў. Дозвольте, пан генерал. Пан Серада, прошу. Да вашага ведама, пан генерал, дбаючы пра наш народ і ягоную светлую будучыню, мы абвясцілі Беларускую Народную Рэспубліку. Чу-чу. Чу, что вы сваволіце? Не чакаеце слова з Берліна? Вельмі ж доўга ідзе да нас тое слово. А час бяжыць, дык мы дбаем пра сябе самі. Вось наши новые документы. Познакомьтесь. Зноў про Германию неприязно, альбо самое великое ни слова. Я ўжо выкладаў вам, пан генерал, нашу позицию на гэты конт. Але ў нашай позиции есть новые нюансы. Якія? Цікава. Мы, кіроўцы Рады БНР, а таксама і Скірмунд, які ў апошні час далучыўся да нас, падрыхтавалі тэкст тэлеграмы вашаму кайзеру. Цікава. Цікава. Каву? Коньяк? Калі ласка. Вы можете познакомить меня з ёю? Дякую. Калі ласка. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі
як выбранная прадстаўніца беларускага народу, зварачаецца да вашай імператарскай вялікасці словамі глыбокай падзякі за вызваленне Беларусі нямецкімі войскамі з цяжкага уціску чужога пануючага здзеку і анархіі. Так. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі дэкларавала незалежнасць цэлая і непадзельная Беларусі і просіць вашу імператарскую вялікасць аб абароне у яе кіраваннях. Дзеля умацавання дзяржаўнай незалежнасці і непадзельнасці краю ў сувязі з германскай імперыяй. Добра. Толькі пад абаронай германскай імперыі бачыць край сваю добрую долю у будучыні. Вось гэта ўжо іншая рэч. Вы ўрэшце закрочылі па шляху, які абралі літоўскія і украінскія нацыянальныя дзеячы. Але не баіцеся, шановныя беларусы, што вас за гэта не ухваляць не толькі вашы апаненты, што я, як ведаю, давалі вам бой на з'ездзе, але нават і асобныя вашы калегі. Гісторыя, мы лічым, ва ўсім разбіраецца. І калі адновіцца, стане на ногі Беларусь, дык даруе нам і такі наш ход. Вы ж, пан генерал, павінны ўжо цяпер ацаніць наш давер да Вялікай Германіі, уважыць нашы мары і памагчы шматпакутнай Беларусі. Маё слово гэта толькі маё асабістае слово. Прызнаць альбо не прызнаць вас воля кайзера і яго ўрада. Але нямала значыць і тое, як вы будзеце дакладаць пра нашы варункі ў Берлін. Мы просім дакласці з разуменнем да нашых клопатаў. Я павінен падумаць, ацаніць усё як след, займацца палітыкай рэч сур'ёзная. Нават нам, ваенным людям, можна за гэта заслужыць ласку, а можна адхапіць такі гнеў, што страціш сваю кар'еру. Пакінем бурны Мінск, што за апошні год з ціхага губернскага горада пераўтварыўся ў цэнтр шматплыннага і рознага палітычнага руху, у якім зусім нечакана ўзмацнеў беларускі адраджэнскі струмень, і перанясемся думкамі ў невялікую налівацкую вёску Янкавіны, ужо вядомую нам па рамане «Гаспадар Камень» і па трохчасткавай радыёп'есе па ім, а таксама па рамане «Пабуджаныя». Адтуль з Янкавін Алесь Нямкевіч, настаўнік, які ў свой час быў асуджаны за тое, што рабіў для свайго народа больш, чым тое дазвалялася чалавеку яго прафесіі, а цяпер быў адным з тых, хто чыніў беларускую справу тут, у Мінску, ў шэрагах грамадоўцаў. У Янкавінах засталіся яго бацькі, брат Янка, які пабываў на вайне з немцамі, быў паранены і георгіеўскім кавалерам вярнуўся дадому і мусіў пад націскам бацькоў жаніцца з багатую, але нялюбую Анелькаю. Сэрца, мабыць, назаўсёды было аддадзена першаму каханню Зосі, якая замужам за багатым, але ненавісным чалавекам. Дядька Янка, вас немец клича. Знов, што яму трэба? Хацеў парэзаць сёння з бацькам усе дрова, ж не дае. А то ўжо дзе людзі падаткнулі на старасту, як бывалага і разумнага чалавека, а ты пакутуй.
І іх абараняй, каб немцы менш грэблі ад іх. Сена, мяса да яек. І перад гэтым камандзірам нямецкага батальёна выкручвайся. О, заходи, заходи, староста. День добрый. Добрый день. Принес янковинский шнапс. Ой. О, good, very good. Як это... Да и горелка, альбо самогонка. Сама огонька. Огонь, это good. Good. Да вы покаштуйте, покаштуйте. Дякую. Да. Good. Але ось что, староста. Мы с тобой живем тут и не ведаем, что робится на свете. Ажно ваше у Минску обвестили свой урад. Теперь его посланцы будут у кожным повете, альбо и у волости. Мне пришла папера, каб я наладил больший контакт с вами, мясцовыми. Так что можешь, староста, открывать, скажем, свою белорусскую школу. Вот обнимаешь, нават так. Павет может выдать вам пашпорты, писанные по-немецку и по-белоруску. Прозит? Дык на здоровье, на здоровье. Ну, чему, староста, не рады? Не дякуешь Великой Германии за такую милость до вас. Вы ж, аборигены, становитесь людьми при нас. Так что открывай свою школу, каб я мог дать про это депешу. А есть больше грамотнейшие за тебе? Есть, гер капитан. Вода слова был и наш писар Дешка. Так вось, загадай ему от моего имя, каб пачаў вучить по-вашему детей. Чуешь? Да чую. Ну, побудь тут у волости, а я пойду с твоим шнапсом до моей фрау. Good, фрау. Very good. Счастливенько. Темнее уже. Дык побуду тут. Може, Зося убачила, що я пайшов з дому, дык мо знов улучшить хвилинку, да прибіжить сюди до мене. Божухна. Я жанаты, дитя маю. Яна замужем, дитя моя. Але толькі про яе думаю, толькі яна мне милая. Як бы з ёю шчасліва жылі, нават не маючы столькі зямлі ды гаспадаркі, што маем цяпер. Бацька злуе, от выкінь з галавы, сэрца маладое, но толькі да пары, да часу. Зямля ды гаспадарка, вось што трэба кожнаму чалавеку. Але ж... Ну, мне мила ўсё, калі жывеш з нялюбым чалавекам. Поўныя гумны, скляпы да падпавеці абыякавыя, калі на душы камень, калі побач каханая, але яна аддадзена не табе, а іншаму. Сцямнелася ось. А яе няма. Мабыць, сёння не можа вырвацца з дому.
Зосечка, я тут. Дочакаўся. Зосечка. Янка. Зосечка. Каб ты ведала, як я тебе чакаю, Зосечка. А ты, каб ведаў, як я хочу пабегчы сюды, да цябе. Але ж за мной так пільнуюць, ён і свякроў. Зоська, моя милая. Почекай. У меня кружится голова, млеют ноги. Дай передыхнуть. Не могу. Я так чекал этой хвилины. Зоська, я хочу тебя ласкать, пестить, кахать. Кахай, любая, я твоя. Твоя, мой любый, мой дуже ласкавый человек. Зоська. Что? Мы вернулись с неба на землю. Да, мабуть, вернулись. Але мне так легко. Я, здається, зовсім легкая. Боже, як мало треба женщині для щастя. Зоська. Крышечку пяшоты любого человека. Правда, хочется каб зведывать гэту пяшоту не час от часу, а кожны день, у любую хвилину. Зоечка моя. Ці, може, я тебе уже надокучила? Ну, про что ты говоришь? Зосечка. Ты мне ніколи не надокучиш. Бо я ж заўсёды сумую по табе. Боже, на свете война, разрух. Чужинцы стоять, обирают, не дают спокойно жить. А мне хочется звычайного, человечего счастья. Я счастливая с тобой. Любая моя Зоська. Але что ж ты зробишь? Такое життя. Ну, я не раз кляну яго. Але хочу жить на полную моц. З усім, что мне Бог дал. А ты? И я хочу жить. И веру, ну, хутка все поспокойнее. Ну, мне як будзе все легче. А что? Что будзе, калі пойдуць адгэтуль немцы? Хто тады будзе над нами? Зоська, любая, я... Ты мой уладар. Але ж нехта ж будзе і над нами. Ой, не ведаю, Зосечка. Мо придут поляки, мо вернутся русские, а може уладу возьмут свои. Ты хоть бы Олесь наши яго сябры. Янка, мы думаем только про себя. А вось Олесь ваш, ён же ж дбае про ўсіх, про нас. Нават найперш про іншых, а потым только про сябе ўжо, а? Зоська, мать моя кажа, такая ўжо ў яго доля, Зоська. І у нас своя доля. И у нас, Зосечка, и у нас. Ну, вось. Разлучаться уже час. Яночка,
Але ж мне так не хочется, каб ты побегла адгэтуль. А я застаўся зноў без цябе. Мне не хочется, Яночка. Але трэба, як ты кажаш, бегчы. Бывай, любы. Зоська. Любы. Не, ты пачакай крыху. Пачакай тут. Потым выйдзеш адгэтуль. Бывай, хорошая моя. Бывай, моя любая. Добрых тебе снов, Зося. И тебе. Каб хоть у сне, каб у сне был счастливый Яныч. Хочется иметь счастье. Найперш на яве. Счастье. Чоловіче, людськое, ті ёсць яно, а? Зосечка. Ті будзе, а? Хто ведае? Зоська. Не, все, бягу. А то мы гэтак и до раніцы не разыдземся. Все, Яночка. Все. Божечки. Побегла. До чужого человека. До своей тяжкой доли. Доля ты наша. Неужо так и не будзе нам ніколі шчасця?